Жыла-была вельмі добрая і працавітая мышка у хатцы на лясной палянцы. Яе хатка стаяла каля маладой бярозкі, а вакол хаткі быў сапраўдны кветнік, мышыны сад. Яна даглядала кветкі, палола, палівала, і яны заўсёды былі вельмі прыгожыя і свежыя у падзяку клапатлівай гаспадыні. Пад вечар мышка любіла глядзець у неба на зоркі з акенца сваёй хаткі ці седзячы на крамцы поруч ганка. А светлячкі, закахаўшыся ў мышку, кожны дзень патрошку асвятлялі ўвесь яе садок і падсвечвалі сцены хаткі. Таму мышынае царства было цудоўным і найпрыгажэйшым. Але была ў яе адна турбота. Пасярод яе саду кветніка размясцілася доўгая градка з клубніцай. Увесну клубніца адцвіла, завязаліся ягадкі, выраслі і сталі сакавітымі, а чырванець ніяк не збіраліся. Мышка добра разумела, што зялёную клубніцу есці нельга, але як жа яе афарбаваць у чырвоны колер? Сядзела неяк мышка ў сваім клубнічніку і гаравала. Я цябе гляджу, палю, падкормліваю, паліваю, а ты ніяк не паспееш, жалілася яна клубніцы. З-з-з, забзыкала ў яе вуха пчолка. Я змагу табе дапамагчы. Вунь там, на сонечнай палянцы, жыве Божая кароўка. Яна афарбоўвае ягады ў чырвоны колер. Праўда? Узрадавалася мышка і пабегла туды, куды паказала ёй пчолка. І сапраўды яна ўбачыла, як чырвоная ў чорную крапінку Божая кароўка пералятала з ягадкі на ягадку. І тут жа зялёная сонечка станавілася чырвонай толькі ад дакранання Божай кароўкі. Божая кароўка, калі ласка, дапамажы мне афарбаваць клубніцу, што расце ў маім садзе ў чырвоны колер, папрасіла мышка. Вядома, я табе абавязкова дапамагу, паабяцала Божая кароўка і паляцела ўслед за мышкай. І адбыўся цуд, таму што неўзабаве ўся клубніца ў мышыным саду стала ярка-чырвонага колеру. Вось зараз яе ўжо можна есці, сказала Божая кароўка мышцы. Вялікая дзякуй табе, падзякавала мышка. Калі пажадаеш, я пачастую цябе чаем. Мышка наліла ў маленькі подачак смачнага салодкага чаю. А калі Божая кароўка напілася і паляцела дадому, мышка ўбачыла, што ўвесь блакітны сподачак размаляваны па краях ярка-чырвонымі са спелымі сунічкамі. Абрадавалася мышка таму, што ўсё так добра ў яе атрымліваецца, і весела заспявала. Чаму ж мне не пець, чаму ж не гудзець, калі ў маёй хатачцы парадак ідзець. А далей давайце ўсе разам падпяем нашай цудоўнай працавітай гаспадыні мышцы.